Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы по-ранейшаму працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І вось чарговы госць у нашай варшаўскай студыі Еўрарадыё. Прычым прыляцеў адмыслова для размовы на сур'ёзныя эканамічныя тэмы аж з самой Канады. Гэты госць, а дакладней госця. Ну што ж, сустракайце. Сябра эканамічнай каманды офіса Святланы Ціхановскай, экс-прадстаўніца праграмы развіцця ААН у Беларусі, спецыялістка па пенсійнай і бюджэтнай рэформах Ірына Сазанович. Добрый дзень, спадарыня Ірына. Дзень добры, Зміцер. Дзякуй. Вельмі прыемна быць тут у студыі ўжывую. А як нам прыемна бачыць і ведаць, што фактычна, амаль што ледзь не адмыслова для эфіра на Еўрарадыё прыляцелі з самой Канады. Увогуле дзякуй, што знайшлі час. Гэта быў такі невялічкі жарт. На самой справе спадарыня Ірына прыляцела ў Варшаву, каб узяць удзел у такім знакавым, можна сказаць, мерапрыемстве 27-28 кастрычніка у Варшаве пройдзе бізнес-форум. Пра бізнес-форум мы пагаворым крыху пазней, а давайте пакуль што, спадарыня Ірына, пра вас будзем, паколькі вы чалавек такі, я ўжо прачытаў усе рэгаліі, трэба знаёміць з вами больш шырока нашых гледачоў. Ляпіць будзем з вас зорку будучую медыа. Таму, спадарыня Ірына, давайте пра саму, вы з'яўляецеся менеджеркай канадскага пенсійнага фонду, працуеце сябе спакойна у фондзе, у Канадзе і раптам сябра эканамічнай каманды Святланы Ціхановскай. Навошта, што вас спадвігла на такі крок? Гэта ж відавочна, што спадвігла. Ёсць такі гаспадзін Лукашенко, які усіх нас спадвіг перастаць быць абыякавымі да лёсу нашай краіны. Безумоўна, гэта падзеі, якія адбыліся ў жніўні 2020 года, і пасля гэтага, мне здаецца, ўсё такім стала вельмі чорна-белым у беларускай гісторыі, і тут усім прыйшлося выбіраць, на якім баку яны знаходзяцца. Чакайце, я разумею беларусаў, якія ў Беларусі. На якім баку ты знаходзішся? Вы ўжо колькі гадоў жывеце ў Канадзе. Вам, в прынцыпе, я разумею, баліць за Беларусь, але выбіраць на чыім баку, там у Канадзе знаходзячыся? Ведаеце што? Па-першае, гэта зразумела, што тыя, хто знаходзіцца ў Беларусі зараз, у іх магчымасці вельмі лімітаваныя і не зашмат, што яны могуць рабіць. Па-другое, калі гэтыя першыя падзеі ў жніўні адбываліся, у Беларусі нават не было інтэрнэта. Бацькі майго мужа на той час былі якраз у Беларусі. Мы сазваньваліся з імі па простаму тэлефону і расказвалі ім пра тое, што адбываецца ў краіне, бо мы глядзелі ўсе тыя тэлеграм-каналы, а яны нічога не ведалі, бо ў них не было інтэрнэту. Але ж потым яны ўбачылі ўсё на ўласныя вочы. І тое, што адбывалася, ведаеце, мы усе, не ўсе, не трэба казаць усе, но многія актыўныя беларусы за мяжой, можна так сказаць, прачнуліся, бо мы зразумелі, што трэба нешта рабіць, бо ўнутры зрабіць намнога цяжэй, чым звонку. І вось мы пачалі ладзіць нейкія такія акцыі, каб такую ўвагу да Беларусі, каб усе ведалі, што там адбываецца, што гэта немагчыма, каб у 21 стагоддзі такія рэчы адбываліся у еўрапейскай краіне. І вось так мы пачалі ладзіць гэтыя акцыі, пісалі лісты да парламентараў Канады, да нашага міністра замежных спраў. І трэба адзначыць, што наш міністр замежных спраў Канады, ён быў адзін з першых афіцыйных асобаў, які патэлефанаваў Святлане Ціхановскай, калі яна з'ехала з Беларусі з падтрымкай. І вось так я у гэтай беларускай дыаспары пачала быць такім актывістам. У нас былі розныя мерапрыемствы, якія мы ладзілі, і, безумоўна, працягвалі рабіць тыя акцыі ў Канадзе, па ўсёй Канадзе. У нас ёсць такая канадская група актывістаў. І вось гэтай весной я прыехала ў Варшаву таксама, каб быць бліжэй да таго, што адбываецца, і валанцёрыць, і дапамагаць тут.
І тут я пазнаёмілася з Алесем Аляхновічам, з Яўгенам Бурым, з Мікалаем Пракоф'ем. І вось так мы сталі адзінай камандай эканамічнай. Вам адразу сказаць, то есть атрымалася як? Вы сказалі, вот я разбіраюся вот у гэтых і ў гэтых накірунках эканамічных там даследаванняў ці дзейнасці. Ці яны сказалі, мы, спадарыня Ірына, пра вас шмат што ведаем, вельмі хацелася б вас бачыць у складзе сваёй каманды. Не, было так, я сказала, што я прыехала, хачу нешта рабіць, карыснае, дапамагаць, бо немагчыма так сидзець, нічога не рабіць. І было зразумела ўжо, што замежныя краіны, яны ў нейкім сэнсе зрабілі сваю частку. Яны не прызналі вынікі выбараў у Беларусі, яны не прызнаюць Лукашэнку. І таму, ну, безумоўна, мы працягваем давіць на іх, каб было нейкі ціск на рэжым, але разумеем, што гэтага недастаткова. І мне здаецца, што зараз вельмі важна размаўляць з беларусамі на гэтыя эканамічныя тэмы, каб яны больш разбіраліся ў тым, што адбываецца ў Беларусі, і чаму так адбываецца, якія рэальныя прычыны. І, напрыклад, тая ж пенсійная рэформа, мы пра яе... Дарэчы, да, вот вы крыху апярэдзілі, я спадзяюся, што вы, як чалавек з гэтай сферы, не прапусцілі вось гэтыя змены у пенсійным, што, ну, як это называецца, заканадаўстве, якія зараз былі ўведзеныя. Як вы іх ацэньваеце? Ну, гэта нават не змены, гэта больш... Бо гэта дабравольная магчымасць удзельнічаць у накапітельнай пенсійнай сістэме. Але ж, каб гэта працавала, трэба, каб у людзей быў давер да дзяржавы. І на такі доўгатэрміновы перыяд. І зразумела, што зараз у беларусаў такога даверу няма. Плюс, таму што гэта дабравольна, то людзі, ну, хутчэй за ўсё не захацяць, бо яны не маюць столькі свабодных грошаў, каб палажыць гэтыя грошы, можна сказаць, замарозіць іх на такі доўгі тэрмін. І для мяне здаецца, што гэта толькі дзелаецца дзеля таго, каб паказаць, што вось мы нешта робім, вось мы стараемся быць такія же, як развітыя краіны, але ж на самой справе гэта нічога з гэтага не будзе, бо, па-першае, няма даверу, па-другое, яны не ведаюць, куды гэтыя грошы інвеставаць, калі яны будуць інвеставацца, як усё астатняе ў нас робіцца, як, напрыклад, той жа банк развіцця інвестуе ў нашы прадпрыемствы, якія не маюць ніякага прыбытку, то, безумоўна, ніхто не хоча, каб іх грошы інвеставаліся ў такія праекты. Дарэчы, я размаўляў з тым же самым Алесем Аляхновічам, які расказваў пра тое, што вот мы пішам пэўныя там праграмы будучых рэформ у той ці іншай галіне эканомікі. Скажем, там група таксама пры офісе Святланы Ціхановскай пад кіраўніцтвам Лябедзькі піша новую канстытуцыю. Вы зараз прывезлі там, скажем, ці зараз працуеце над пенсійнай рэформай? Вот. Ну, я б сказала, што менавіта над дакументам рэформы мы не працуем, але кожны з нас, ён мае адказнасць быць спецыялістам па гэтай тэме і адукоўваць насельніцтва і распавядаць, якія ў нас ёсць варыянты, што мы можам зрабіць у будучым, колькі часу гэта займе. Бо, безумоўна, зараз мы можам пісаць усё, што заўгодна, але калі рэжым застаецца там, дзе ён застаецца, то нікому гэта не патрэбна. Таму гэта больш трэба вызначыць накірункі, у які мы будзем працаваць, якія ў нас ёсць варыянты, што можна рабіць, і таксама колькі часу панадобіцца, каб гэта рэалізаваць, але, напэўна, няма сэнсу рабіць такі вялікі дакумент, які раскажа ўсе дэталі. Бо першае, што трэба будзе зрабіць, гэта устанавіць вершавенства права ў Беларусі. Пакуль гэтага не будзе, то ўсе напісаныя дакументы нічога не значаць і не будзе ніякага сэнсу. Вось! Так, оказывается, зараз усё, што робіць эканамічная каманда офіса Святланы Ціхановскай, гэта такая, ну, не вельмі патрэбная праца. Гэта праца ў стол. Не згодна. Гэта праца з насельніцтвам, гэта праца з людзьмі, каб яны... Я меў на ўвазе зараз вот тыя дакументы, там, праграмы рэформ, якія яны там распісваюць, пра якія мне Аляхновіч там расказвае. Мы працуем над гэтым, але гэта не заканадаўчыя дакументы. Мы працуем у тым сэнсе, што мы глядзім, чаму не працуе зараз, якія
ёсць для гэтага прычыны, што можна змяніць, як можна змяніць, які ёсць досвед іншых краін, якія дабіліся поспеху ў гэтых накірунках. І, безумоўна, мы працуем, але гэта не такія афіцыйныя дакументы, якія можна там публікаваць. Калі, скажем, павялічвалі пенсійны ўзрост у Беларусі, то казалі, паглядзіце на іншыя краіны, там вось такі ўзрост, вот, а у нас вот такі, давайте ж, вот мы ж вот как і іншыя будзем, там, скажем, ФСЗН, там адлічэнні, там вось усё гэта такое. На ваш погляд, вот сапраўды мы у нечым адстаем ці у нечым лепшыя у параўнанні з іншымі краінамі? Што трэба, вот што б вы зрабілі? Вот вы зараз, ну я не ведаю там, хто там зараз, што? Вы зараз вас прызначылі Шчоткінай, міністрам сацыяльнай абароны. І вот вы, перад вами стала пытанне пенсійнай, ну, зменаў там у пенсійнай сістэме. Што б вы першае зрабілі? Першае, што б я зрабіла, гэта трэба глядзець, чаму мы маем такія праблемы. І першае, гэта мы маем столькі маладых спецыялістаў, якія з'язджаюць з краіны, што мы можам павялічваць наш узрост хоць до 70 гадоў, але калі гэта ўсё будзе такімі тэмпамі, як гэта адбываецца зараз, то нам гэта не дапаможа. Першае, трэба... Дарэчы, я глядзела у Еўропе, напрыклад, яны гавораць, што у іх каля 3 працуючых чалавек на аднаго пенсіянера. У Беларусі гэта менш за 2. І гэта лічба ўсё змяншаецца і змяншаецца. І калі ўсё працаспасобнае насельніцтва з'едзе з Беларусі, то некаму будзе плаціць пенсіі, бо у нас пенсіі такія, што тыя, хто працуюць сёння, гэтыя грошы з іх збіраюцца, адлічваюцца ў ФСЗН і потым дзеляцца паміж пенсіянераў. І нават зараз ужо не хапае грошаў. А ў будучым, калі працуючых людзей будзе ўсё менш і менш, застануцца адні пенсіянеры, то будзем, як калісьці была Малдавія, калі яны жылі толькі на трансферы з-за мяжы. Вот скажите, вы кажете про тое, што неабходна адукаваць насельніцтва. Вот вы сустракаецеся са звычайнай, ну я не ведаю, там бабуляй, дзядуляй вясковай, да і не вясковай. У гарадах таксама такіх хапае, якія вам кажуць: мне Лукашенко пенсію плачит. І гэта трэба абвяргаць. Вот што ёй адказаць? Ну вот не Лукашенко ж вот з кішэні дастае і кажа: вот табе частка маёй зарплаты, на табе гэта на пенсію. Але што адказаць такім людзям? Больш таго, падручнікі для вучняў 1 класа, там на першай старонцы напісана, што гэты падручнік — гэта падарунак ад прэзідэнта. Быццам ён сваіх грошай купіў. Цэлую ноч стаяў за друкарскім станком. Так. Не, безумоўна, трэба... Адкуль у Лукашэнкі бяруцца грошы, калі ён табе плаці, калі ён вам плаці? Безумоўна, трэба распавядаць, што насамрэч ваша пенсія... Шэйман зарабляе на залатых прыісках у Зімбабве. Ну, толькі што. Трэба размаўляць і казаць, насамрэч вашу пенсію плацяць вось тыя працаўнікі, якія на прадпрыемстве, якое працуе побач з вамі. І пакуль іх зарплаты будуць такімі нізкімі, ваша пенсія будзе тоже таксама такой нізкай. І пакуль будуць людзі з'язджаць з Беларусі, ваша пенсія будзе заставацца нізкай. Тут няма іншых варыянтаў. І тая ж накапляльная пенсія, яна будзе толькі працаваць, калі у людзей будуць павышацца заробкі. Бо зараз у маленькіх гарадах у Беларусі шмат людзей атрымліваюць зарплату $200-300 ў месяц. І яны не маюць магчымасці адкладваць нешта на пенсію, на потым. І больш таго, шмат людзей, яны маюць такое меркаванне, што дажыць бы да той пенсіі. Трэба клапоціцца пра сённяшні дзень, бо можа быць, што і ежы недастаткова. Які сэнс думаць пра тыя гады, калі мне будзе 60, можа, я не дажыву. Вы ўжо ўзгадалі гэтую тэму пра ад'езд вялікай колькасці маладых спецыялістаў. Зараз па выніку ўсіх падзеяў 2020 года, дакладней рэпрэсій, якія пачаліся пасля тых падзеяў, мы бачым, якая колькасць IT-кампаній з'ехала з краіны, якая колькасць бізнеса з'ехала з краіны. Усё гэта, як гэта адбіваецца на пенсійнай сістэме Беларусі і чаго чакаць? Ну, чым менш людзей робіць адлічванне ў ФСЗН, тем менш будзе грошаў там. І таму, безумоўна,
цяжка сказаць, што будзе рэжым рабіць. Ці будуць яны дакладваць грошы ў гэта ФСЗН, каб можа сохраніць тыя пенсіі хаця б на тым жа ўзроўні, які зараз. То, што не будзе павелічэння пенсіяў, гэта можна ўжо казаць, што гарантавана. Вось. І тут яшчэ такі нюанс, што шмат людзей з'язджае і вельмі цяжка іх палічыць, бо статыстыкі па таму, колькі людзей з'ехала, яе амаль што няма. Калі людзі ўязджаюць в страну, то ім неабходна атрымаць нейкія дакументы. А калі з'язджаюць, многія людзі проста з'язджаюць, яны не афармляюць ніякіх там спецыяльных паспартаў, што яны будуць жыць у іншай краіне. Таму, можа, ці 9 з чым-то мільёнаў, гэта ўжо даўно не 9, а 8 ці менш. Вось, і вельмі цяжка падлічыць. Можа, калі б у нас была магчымасць у той жа ФСЗН паглядзець, і колькі рэальна людзей робіць адлічванні, можа, тады мы мелі нейкую такую лепш разумелі, што адбываецца. Мяне заўсёды радавалі з аднаго боку, з другого боку было крыўдна за нашых суайчыннікаў, калі вось я бываў за мяжой, і я глядзеў, колькі турыстаў сталага ўзроста, пенсіянераў, бабуляк, дзядуляк, вось так вот з фотоапаратамі на шыі ездзіць па ўсяму свету. І некалі мы размаўлялі там са шведскімі пенсіянерамі, там з Германіі таксама, яны кажуць, ну вот мы там адкладалі, потым выйшлі на пенсію, і мы зараз жывем у сваё задавальненне, ездзім па ўсяму свету, увогуле зімаваць ездзім у які-нибудь там Камбоджу, потым там туды-сюды. Я вот думаю, а вот калі нашыя пенсіянеры змогуць сабе гэта дазволіць? Як вы лічыце, колькі часу спатрэбіцца у новай Беларусі, каб беларускія пенсіянеры пасля неабходных рэформ змаглі вось так жыць? Ну, тут трэба дадаць, што, напрыклад, у Канадзе многія людзі, яны мараць аб пенсіі. Яны такія ўжо там у 30 гадоў, яны кажуць, вось, выйду на пенсію, буду рабіць гэта і гэта. Таму, безумоўна, у іх вельмі іншыя адносіны да пенсіі. Што датычыцца Беларусі... Пра адносіны. У нас у Беларусі таксама мараць і думаюць, вот, не трэба будзе хадзіць кожны дзень на працу, мне Лукашенко будзе пенсію плаціць. А што робяць канадцы? У канадцаў у них можа 5 узроўняў пенсіі. Першы ўзровень – гэта дзяржаўная пенсія. І таксама ёсць такая пенсія, якая тыпу як сацыяльная пенсія, калі ў цябе няма іншых доходаў, то ты нейкі мінімум атрымліваеш. І у Канадзе гэта каля $1500 у месяц. Вот, пенсіянеры, якія не маюць іншых крыніц доходу, яны атрымліваюць. Можна ў Канадзе пражыць за 1500? Можна. Калі вы ўжо выплацілі сваё жыллё, калі у вас ўжо больш няма іпатэкі на крэдыты на жыллё, то можна жыць за 1500. Калі 2 чалавекі, муж і жонка, то гэта ўжо 3000. Але сапраўды сустракаюцца пенсіянеры, якія яшчэ працуюць на пенсіі, бо яны хочуць мець больш грошаў для того, чтобы рабіць больш рэчаў, якія ім падабаюцца. Ну, большая колькасць канадцаў на пенсіі, яны вельмі жывуць такой прывабным жыццём. Вы марыце пра пенсію у Я Канадзе? не вельмі мару, бо для мяне пенсія гэта... Не знаю, не ведаю. На сёння я хочу просто мець возможность рабіць тое, што я хочу. І у нейкім сэнсе фінансава я магу выйти на пенсію намного раней, чым 65 гадоў, бо мы як канадцы, як сапраўдныя канадцы, мы ўжо пачалі рабіць інвестыцыі і планаваць пенсію. І мы разлічваем не толькі на дзяржпенсію, але ж і самі даволі шмат інвестуем. І гэта такі падыход у большасці канадцаў, асабліва ў канадцаў, якія працуюць на добрых працах, яны так плануюць, бо ёсць дзяржаўная пенсія, ёсць потым пенсія, якая ідзе з адлічэння з кожнай зарплаты, потым ёсць, можа быць, пенсія ад кампаніі, на якую вы працуеце, потым ёсць спецыяльныя рахункі, якія дазваляюць вам з падаткамі. То есть вы адлічаеце на гэты рахунак, і тады з той сумы, што вы адлічылі на рахунак, вы не плаціце ў гэтым годзе падаткі.
а тым самым вы заплаціце падаткі з гэтага рахунка толькі тады, калі выйдзеце на пенсію, а тады у вас ужо доход будзе ніжэй і стаўка падатка будзе ніжэйша, бо ў Канадзе прагрэсіўная сістэма падаткавання. Вось. Ну і проста людзі пакупаюць нерухомасць, каб яе здаваць. Ну, много варыянтаў, як інвеставаць. Але зразумела, у іх ёсць такая магчымасць, бо калі вы будзеце размаўляць з канадцамі, яны вам адкажуць, што немагчыма пражыць на мінімальную зарплату. А мінімальная зарплата $15 у гадзіну у той правінцыі, дзе я жыву. Канадскі долар, ён меней за амерыканскі, то можа 10-11-12 амерыканскіх даляраў у гадзіну. Вось, і калі яны мне расказваюць, што немагчыма на такія грошы пражыць, то я ім адразу пачынаю расказваць пра беларускія рэаліі, на якія грошы большасць насельніцтва жыве. Зразумела, у Канадзе некаторыя рэчы дражэй, жыллё, напрыклад, але тая ж ежа, я б сказала, на тым жа ўзроўні, як у Беларусі, вопратка нават танней, намнога танней. Таму я ведаю, што я магу жыць на такія грошы. Калі маё жыццё вымушала мяне жыць на мінімальную зарплату, то я б змагла спакойна сабе жыць. Ну да, толькі параўноўваючы з беларускімі зарплатамі там ці пенсіямі, трэба казаць не пра тое, што вот яны там вот жывуць. Лепей казаць слова выжываюць. Але давайте вернемся да падзеі, якая будзе 27-28 кастрычніка праходзіць у Варшаве. Бізнес-форум. Прычым, наколькі я ведаю, я ведаю, это не сакрэт, што мерапрыемства будзе праходзіць у зале Варшаўскай фондавай біржы. Вось, наколькі я ведаю, упершыню фондавая біржа аддае сваё вот это памяшканне пад правядзенне бізнес-форума і аддае яго беларусам. Ввогуле і без аплаты. І без аплаты. Ну, гэта нюансы не ведаў. От бізнес-падыход, гляньце, які умудрыліся вырваць у фондавікоў бясплатнае памяшканне. Якая мэта форума? Ну, па-першае, мэта гэта сустрэцца, пералічыцца, паразмаўляць з бізнесоўцамі, якія былі вымушаны з'ехаць з Беларусі. Таксама гэта будзе такая пляцоўка для дыялогу паміж бізнесамі і прадстаўнікамі еўрапейскіх структур, якія гатовыя дапамагаць беларусам і беларускім бізнесам. Раней яны дапамагалі ўнутр Беларусі праз розныя арганізацыі, але, як мы ўсе ведаем, гэтыя арганізацыі былі либо ці знішчаны, ці закрыты, ці не могуць больш працаваць унутры Беларусі. Таму трэба разбаўляць з гэтымі структурамі, каб данесці да іх. Ёсць такая праблема, ёсць вось такая колькасць бізнесоўцаў. І, дарэчы, нават мы самі, мы недакладна ведаем, колькі бізнесаў з'ехала з Беларусі, бо гэта не публічная інфармацыя, ніхто не афішуе, калі гэта адбываецца. Вось. Але ж, калі мы будзем бачыць, што на форум прыйшло шмат людзей, і тыя ж прадстаўнікі афіцыйных еўрапейскіх структур забачыць гэта, то гэта будзе добры першы крок для таго, чтобы арганізаваць дапамогу гэтым бізнесам, якія, напрыклад, можа, ёсць некаторыя бізнесы, якія з'ехалі з Беларусі, але хацелі б адкрыць бізнес тут у Польшчы і развіваць яго. І таму такая назва Belarus Business Harbor, гэта як гавань для беларускага бізнеса, бо мы хацім гэтыя бізнесы захаваць. Мы хацім, да, яны з'ехалі з Беларусі зараз, бо для многіх з іх немагчыма працягваць працаваць там, але мы хацелі б, каб яны засталіся ў беларускай павесцы, каб яны атрымалі нейкую падтрымку, каб яны адчувалі, што яны не адні, што ёсць такая беларуская бізнес-суполка за межамі Беларусі. І на наш погляд, калі гэта адбудзецца, то потым, калі зменіцца рэжым, яны будуць гатовы ехаць дадому. Ці нават, калі яны вырашаць застацца ў іншай краіне, яны змогуць інвеставаць у Беларусь. Гэта тоже таксама вельмі добра. Дарэчы, беларуская дыаспора за мяжой, шмат беларусаў, якія маглі бы інвеставаць у Беларусь, калі бы там змяніўся рэжым, калі б былі нейкія гарантыі, што ты тое, што ты інвестуеш. Бо, ведаеце, калі жывеш у США или Канадзе, там прыбытковасць многіх інвестыцый вельмі нізкая, бо гэта такія вельмі развітыя рынкі, і таму, калі атрымліваецца
атрымаць 5-7% гадавых, то гэта лічыцца добры прыбытак. Калі вы пагаварыце з беларусамі, яны вам скажуць 5% гадавых, гэта нават не менш за інфляцыю. Вось. Таму можна і выкарыстоўваць беларускую дыяспору як патэнцыйных будучых інвестароў, але у той сітуацыі, як гэта адбываецца зараз, ніхто не пойдзе ў Беларусь, бо усе ведаюць, што ты можаш інвеставаць, але ты ніяк не сможаш атрымаць ахову сваіх інвестыцый, бо няма права, няма судоў, якія працуюць як патрэбна. Невялічкае удакладненне. Вось вы сказалі, пералічыцца. На дадзены момант нават невядома, колькі бізнесаў, бізнесменаў, прадпрымальнікаў вымушаныя былі з'ехаць з краіны увогуле і вымушаныя і зараз вот ты, якія ёсць у Польшчы. Потому что я ведаю, что такого кшталту бізнес-форум ва ўкраіне ўжо праходзіў. Так? Там пералічыліся, я так разумею. Зараз у Польшчы дайшла чарга. А вядома, прыблізна хаця б колькі? Нават прыблізна мы не ведаем. Мы можам зараз сачыць за рэгістрацыямі на форум. Ужо у нас амаль што 200 зарэгістраваных на форум. Не ўсе з іх з'яўляюцца бізнесоўцамі, але большасць бізнесоўцы. Некаторыя з іх плануюць смотреть у Ютубе, некаторыя будуць ужывую. І мы разумеем, што не ўсе бізнесоўцы, нават тыя, хто з'ехаў з Беларусі, гатовы прыйсці ў жывую, бо гэта рызыка. Калі, напрыклад, у вас ёсць яшчэ ў Беларусі нейкія партнёры, ці ваш бізнес, частка бізнеса працуе дагэтуль у Беларусі, і гэта магчыма, што не ўсе будуць гатовы, бо гэта публічнае мерапрыемства, і там будуць фотаздымкі, відэа, трансляцыя, і мы не можам гарантаваць ананімнасць усім удзельнікам, гэта немагчыма. Таму, безумоўна, прыйдуць толькі тыя, хто адчувае сябе ў бяспецы і хто не баіцца. Усё ж таки, калі мы гаворым пра бізнес, які вымушаны быў з'ехаць з краіны, мы ўсё ж таки у дадзенай сённяшняй сітуацыі, якую што маем? Гэта, чалавек узяў, груба кажучы, закрыў сваю кампанію у Беларусі, рэлакіраваў усіх супрацоўнікаў, там звёз, што мог з тэхнікі, і ўсё астатняе, там ўсё, што яму неабходна, перавёз, умоўна кажучы, у Варшаву, зняў новае памяшканне і працягвае бізнес тут. Ці гэта людзі, якія, скажем, пазбавіліся бізнесу ў Беларусі, прыехалі сюды, можа, паспелі яны там чамаданчык са сваімі заробленымі грашыма вывезці, не паспелі, але вот зараз прыехалі, вот я бізнесмен, але скажу, нічога не маю. Нічога не маю і не ведаю, што рабіць. Вот пераважная большасць, з кім мы маем зараз справу? Мне здаецца, што тыя, хто пераехаў сам і рэлацыраваў свой бізнес з працаўнікамі, то можа ім патрэба не так, можа ім дапамога не так патрэбна, як тым, хто прыехаў. Дарэчы, адзін з заснавальнікаў нашай асацыяцыі Association of Belarusian Business Abroad, Мікалай Пракоф'ев, ён такі вось прыклад бізнесоўцы, які ў Беларусі страціў усё. То есть ён прыехаў у Польшчу, а ўсё засталося ў Беларусі, бо яго быў рэстаранны бізнес, і рэлакаваць рэстаранны бізнес немагчыма, асоба памяшканне і так далей. Таму у яго выпадку яму трэба пачынаць усё з нуля, спачатку. Таксама залежыць ад тыпу бізнесу. Найпрасцей айцішнікам, зразумела, у большасці з іх кліенты знаходзяцца ўжо не ў Беларусі, у нейкіх заходніх краінах, таму ім лёгка. Сабраў усіх супрацоўнікаў, лэптопы, новае памяшканне зарандаваў і працягваеш працаваць. Гэта можна зрабіць нават, што вашы кліенты не заўважаць, што вы рэлацыраваліся ў новую краіну. Але ж толькі там юрыдычныя аспекты, як адкрыць фірму ў Польшы і такія рэчы. А з пункту гледжання вядзення бізнесу, то для іх мала што змяняецца. А, конечно, больш фізічныя бізнесы ім намного цяжэй. Калі мы кажам зараз пра ўсё ж таки пра падтрымку з боку ЕС, вось беларускаму бізнесу, што мы найперш маем на ўвазе? Я ведаю, што было шмат праграм раней, вот там, скажем, там конкурсаў, там хто прапануе, хто зробіць вось такую вот працу, вот вам калі ласка. Зараз мы пра што гаворым?
Мне здаецца, што тыя структуры, якія гатовы выдзяляць нейкія грошы на падтрымку, яны чакаюць прапаноў з нашага боку. Што менавіта мы можам рабіць для беларускіх бізнесоўцаў. І таму нам трэба размаўляць з бізнесоўцамі і ў іх пытаць, што вам неабходна, каб мы не зрабілі нешта такое, што ім насамрэч не патрэбна і толькі грошы патрацілі. Таму трэба налажваць гэты кантакт паміж бізнесоўцамі і прадстаўнікамі еўразвязу і іншых структур, каб мець чоткае, вельмі такое дакладнае разуменне таго, што неабходна. І гэта адна з мэтаў форуму. Наладзіць гэта такі дыялог, каб калі гэтыя грошы будуць выдзяляцца, яны выдзяляліся на нешта такое, што неабходна. І будзем такі падыход, like agile. Ведаеце, калі робім першы крок, глядзім, што атрымліваецца, тэстуем нейкую гіпотэзу, і ўжо на аснове гэтай гіпотэзы пераходзім да другога кроку. Таму мы не плануем нешта на 5-10 гадоў наперад. Вось першы крок — гэта форум. Мы збіраем зваротную сувязь ад усіх бізнесоўцаў, размаўляем з прадстаўнікамі еўрапейскіх структур. І другі крок будзе вось такія варыянты дапамогі мы можам арганізаваць, і давайте супрацоўнічаць. Ну вось я просто адкрыў старонку бізнес-форуму, праглядзеў спікераў, якія будуць там браць удзел. Дарэчы, у анонсе да нашага сённяшняга эфіра ёсць зашытая спасылка на старонку бізнес-форуму. Калі ласка, каму цікава, заходзьце. І вельмі шмат сапраўды прадстаўнікоў розных еўрапейскіх, ЕСаўскіх структур. Вельмі высокага ўзроўня. Вельмі высокага ўзроўня. Дырэктар усходняга аддзела Міністэрства замежных спраў Польшчы, дырэктар Цэнтра міжнароднага супрацоўніцтва і гэтак далей можна пералічыць. То есть атрымліваецца так, вось прыходзяць прадстаўнікі еўрапейскіх структур і кажуць: мы гатовыя там у тых-то і тых-то накірунках, у тых-то аб'ёмах аказаць такую-то падтрымку. И сидят белорусские бизнесмены и говорят: о, все это, конечно, хорошо, но нам бы вот там бесплатные там помешканні у цэнтры Варшавы, нам бы там пару мільёнчыкаў еўра на стартавага капіталу. І што з гэтым рабіць? Ну і таму трэба размаўляць. Бо, ведаеце, гэта ж такія бюрократычныя структуры еўрапейскія. Чаму так атрымліваецца, што яны выдзяляюць грошы, а вельмі часта да беларусаў гэтыя грошы не даходзяць? Таму што у іх ёсць адпрацаваныя каналы супрацы з некаторымі арганізацыямі. І вельмі часта гэтыя арганізацыі, яны такія больш аналітычныя, а не практычныя. І таму вось стварэнне гэтай асацыяцыі беларускага бізнеса за межамі, гэта і было вось такі, можа, пасрэднік паміж еўрапейскімі структурамі і беларускімі бізнесоўцамі. Зразумела, мы будзем збіраць абратную сувязь ад бізнесоўцаў і потым транслировать яе да структур. І зразумела, структуры не будуць гатовы плаціць за ўсё. Але мы будзем глядзець, за што яны гатовы плаціць. Калі яны гатовы падтрымліваць вось гэты накірунак, будзем працаваць у гэтым накірунку. Але ж важна гэтыя грошы, калі яны будуць выдзяляцца, каб яны выдзяляліся на патрэбныя рэчы, а не нешта такое, калі толькі зрабіць праект і адчытацца, што грошы патрачаныя, але на што яны пашлі, ніхто не можа расказаць. Ну што ж, я думаю, што мы з цікавасцю пасочым за тым, як будзе праходзіць гэты бізнес-форум. Дарэчы, адным з галоўных і ганаровых спікераў на гэтым форуме будзе Светлана Ціхановская. І на заканчэнне, спадарыня Ірына, вот просто ваше меркаванне, каб, можа быць, як это сказаць, не распыліліся тыя і людзі, і бізнесы, ну, ўсё беларускае, што зараз было вымушанае з'ехаць з краіны у іншыя краіны, вот тую ж самую Польшу. Ці не варта было б нам нейкім чынам падумаць і вот зрабіць вот па ўсяму ж свеце, у любым горадзе, у Канадзе, я так думаю, можа быць, нават у тым горадзе, дзе вы жывеце, ёсць свой Чайна-таун. Ну, безумоўна. А чаму не зрабіць паўсюль беларуса-тауны такія, каб беларусы вот гуртаваліся, жылі вот неяк так лакальна. Па-першае, гэта дазваляе захоўваць
і контакты, і сувязі, і культуру, і мову, і тут свае табе бізнесы. Вось тут табе дранікі пякуць, вось тут табе, я не ведаю, што там сала пасоляць, бо ў Польшы не знойдзеш нармальнага сала беларускага пасолена, там ці яшчэ што-небудзь, вось тут беларускія кнігі друкуюць. Ці магчыма такое? І ці цікава было б увогуле так вот так Ну, я не ведаю, ці патрэбна жыць у адным квартале, у адным раёне, можа, гэта і не патрэбна. Але тое, што трэба рабіць такія суполкі беларускія па ўсім свеце, і першы крок быў зроблены ў 2020 годзе. Калі мы першую рабілі акцыю ў Калгары, дзе я жыву, то я убачыла столькі беларусаў, я нават не ведала, што столькі беларусаў жыве ў нашым горадзе, бо не так шмат, не такі вялікі горад, як Таронто, напрыклад. Вось. І мне здаецца, вот трэба рабіць такія сеткі беларускіх бізнесаў, вакол якіх можна было б ствараць, каб людзі сустракаліся. Ну, напрыклад, што у нас у Калгары робіцца, што ёсць выкладчык малявання, напрыклад, беларуска, і мае дзеці ходзяць да яе на урокі. Вось такім чынам я падтрымліваю іншага беларуса. Вось. І зразумела, што гэта існуе ў многіх краінах такім чынам. І у нас на форуме будзе выступаць Аліна Коўшык. Яна будзе распавядаць на вельмі падобную ініцыятыву ў Польшы. Таму прыходзьце, будзе вельмі цікава. Ну што ж, я далучаюся да запрашэння яшчэ раз 27-28 кастрычніка ў зале Варшаўскай фондавай біржы будзе праходзіць маштабны бізнес-форум, які аб'яднае ўсіх беларусаў, у прынцыпе, якія хацелі б, можа быць, паспрабаваць сябе ў пэўным бізнесе, а не толькі тых, якія ўжо той бізнес маюць ці праходзілі праз усё гэта. У любым выпадку магчымасць сустрэцца, пагаварыць, паслухаць разумных людзей. Вось, да прыкладу, нашу сённяшнюю госцю. Ну што ж, яшчэ раз дзякую усім за тое, што былі сёння з намі. Слухайце і глядзіце нас. Дзякуй вялікі, гаспадарыня Ірына. Дзякуй.